Калісьці вельмі даўно, калі я пераехаў у Мінск, адкрыў для сябе такую з'яву беларускую, як метро. Я звярнуў увагу на такую фразу ў гэтым метро раўнамерна размяркоўвацца па платформе. І я тады падумаў, што беларусы гэта нейкая маса, якая раўнамерна можа размеркавацца па гэтай платформе. Беларусы гэта не паадзінкавыя нейкія такія істоты, гэта не асобы ні ў якім разе. Як толькі мы развітваемся адно з адным, мы робімся часткай гэтага субстрату. Гістарычна і на сёння Беларусь гэта пляцоўка, праз якую праходзяць цягнікі. Гэта нейкая такая станцыя Беларусь. І, дарэчы, па-мойму, у паэта Антона Рудака ёсць такі верш «Станцыя Беларусь». Я толькі што пра гэта падумаў, ці не гэткім жа самым чынам ён мысліць. Платформа, на якой можа адбыцца выбух. Я чамусьці прыгадваю кастрычніцкую станцыю метро менавіта. Сляды будуць замаскіраваныя, пра гэта будуць старацца не прыгадваць нейкія вось з пункту гледжання гісторыі, будуць адбывацца зрухі, перайменаванні. Але, да жалю, мы не заслужылі да таго, каб гэта было больш, чым проста платформа. Беларуская мова гэта у большасці сваёй тое, што абвяшчаецца з гучнагаварыльніка. Сярод рускамоўнага гэтага вось субстрату гучыць. Недзе хтосьці зрэдку там можа перамаўляцца па-беларуску. Станцыі будуць абвяшчацца па-беларуску. Нейкія абвесткі пра кішэнныя крадзяжы будуць па-беларуску. Ведаеце, дзякую на тым.